Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ і я, Ірына Габруковіч. У эфіры навіны «Час мясцовы». Сёння ў выпуску. Зладжанасць дзеянняў ад тэорыі да практыкі. У Маладзечынскім раёне адбылася трэніроўка па праверцы рэсурснага забеспячэння мясцовымі органы ўлады пажарнага аварыйна-выратавальнага атрада Мінскага абласнога ўпраўлення МНС у асобы перыяд. Асаблівасці здароўя і сярэбраны ўзрост не перашкода. Кірмаш вакансій сабраў пад адным дахам заказчыкаў кадраў і патэнцыяльных работнікаў. Праверка ведаў. Выпускнікі школ раёна рыхтуюцца да правядзення рэпетыцыйнага цэнтралізаванага экзамену. Улічыць усе аспекты. У Маладзечынскім раёне прайшла трэніроўка па праверцы рэсурснага забеспячэння мясцовымі органамі ўлады пажарнага аварыйна-выратавальнага атрада Мінскага абласнога ўпраўлення МНС у асобы перыяд. Удзел у мерапрыемстве прынялі прадстаўнікі профільнага міністэрства, абласной і раённай вертыкалей, начальнікі службаў грамадзянскай абароны і гаррайаддзелу па надзвычайных сітуацыях сталічнага рэгіёна. У малой зале Палаца культуры адбылася тэарэтычная частка, дзе былі заслуханы даклады кіраўнікоў і прадстаўнікоў тых службаў і арганізацый, якія забяспечваюць падраздзяленне МНС палівам, харчаваннем і пітной вадой, медыцынскім абслугоўваннем, прадастаўляюць аўтамабільную тэхніку і каналы сувязі. Те действия, которые происходят в натуре, они зачастую дают иногда сбой. Вот чтобы этих сбоев не было, чтобы все прошло гладко, как на бумаге, для того, чтобы мы увидели, может быть, какие-то недостатки, которые у нас есть, которые нужно исправить, для этого мы проводим практические занятия. Это очень важно и для сплочения коллективов, для сплочения органов, взаимодействия их между собой, для того, чтобы выполнить задачу, которая может возникнуть, тяжелая задача, чтобы она была выполнена в любой момент, в любое время года, суток, любыми силами, которые у нас есть. То есть, по сути дела, это тренировка взаимодействия всех органов между собой. Потым усе удзельнікі мерапрыемства адправіліся ў будынак Маладзечынскага дзяржаўнага політэхнічнага каледжа, дзе адпрацоўваліся навыкі па эвакуацыі насельніцтва. На пункце збору часова адсяляемых людзей супрацоўнікі установы прадэманстравалі ўсе этапы вывазу жыхароў з небяспечных зон і іх далейшаму размяшчэнню ў іншых месцах, дзе адсутнічаюць фактары надзвычайнай сітуацыі, якія пагражаюць здароўю і жыццядзейнасці дарослых і дзяцей. Проанализируем готовность работы, во-первых, наших подразделений по предназначению, ну и самая главная задача по готовности наших смежных служб. Ведь в Республике Беларусь выстроена комплексная задача по обеспечению безопасности в любых условиях для нашего населения. Другі практычны этап трэніроўкі праводзіўся на аб'ектах грамадзянскага прызначэння і лакацыях пажарнага аварыйна-выратавальнага атрада Мінскага абласнога ўпраўлення МНС. Асноўная мэта вучэнняў – праверыць рэальнасць выканання ўсіх мерапрыемстваў па рэсурснаму забеспячэнню органаў і падраздзяленняў па надзвычайных сітуацыях у асобы перыяд, а таксама ацаніць узровень падрыхтоўкі і ўзаемадзеяння ўсіх удзельнікаў падчас магчымых няштатных абставін. Акцент у нас направлен на всестороннее изучение готовности служб и будем смотреть обязательно практическую часть по действиям всех служб, которые будут обеспечивать устойчивую и безопасную жизнедеятельность наших граждан на территории Маладзечынского района. Сярэбраны ўзрост не перашкода. У апошні тыдзень лістапада ва ўсіх рэгіёнах рэспублікі адбываліся кірмашы для грамадзян перадпенсійнага і пенсійнага ўзросту. Таксама інвалідаў, якія маюць прафесійныя і працоўныя рэкамендацыі. Якія заняткі прапаноўвалі заказчыкі кадраў патэнцыяльным работнікам у Маладзечынскім раёне у рэпартажы нашага карэспандэнта. Арганізатары прапанавалі гасцям стаць удзельнікамі дзвюх пляцовак «Будзь у тэме» і «Работа час магчымасцяў». На першай яны даведаліся пра навацыі ў заканадаўстве ў сферы занятасці насельніцтва, выкананне мінімальнага сацыяльнага стандарту ў аплаце працы, маглі задаць спецыялістам розныя пытанні. Не сакрэт, што грамадзяне перадпенсійнага ўзросту і старэйшыя, інваліды вельмі часта сустракаюцца з цяжкасцямі пры працаўладкаванні, але для іх у раёне ўстаноўлена браня наймальнікам. Сёлета, напрыклад, такім чынам знаходзяць працу 85 інвалідаў і 90 чалавек перадпенсійнага ўзросту. Для дадатковага заробку яны могуць прымаць удзел таксама у аплачваемых грамадскіх работах. На сегодняшний день по Минской области, как и по республике в целом,
а рынок труда, он перенасыщен вакансиями. По Минской области в среднем порядка 25 тысяч вакансий, и, поверьте, спрос, он значительно превышает предложение. Поэтому найти рабочее место и трудоустроиться на сегодняшний день – это перспектива абсолютно реальная для всех, и для лиц пенсионного возраста, и предпенсионного, и в том числе для инвалидов. 15 нанимателей принимают участие сегодня и предоставили порядка более 400 вакансий в качестве предложений для трудоустройства. Мы надеемся, что те, кто сегодня посещает эту ярмарку, смогут найти себе работу по душе. Рэспубліка Беларусь з'яўляецца інтэнсіўна старэючай дзяржавай, таму патэнцыял пажылых людзей не будзе заўчасна спісвацца з рахункаў. Сёння 25% ад агульнай колькасці пенсіянераў і інвалідаў у раёне маюць прафесійныя і працоўныя рэкамендацыі, якія дазваляюць наймальнікам прымаць іх на работу. На кірмашы вакансій многія калектывы гатовы не толькі прадаставіць працоўныя месцы пажылым, але і пачаць навучанне з нуля на нескладаныя спецыяльнасці. Учреждение здравоохранения, Молодеченская центральная районная больница. Требуется у нас всегда санитарочки, средний медперсонал, как медсестры. Врачи у нас тоже работают, пенсионеры. Всегда требуются, всегда всех ждем. Приходите, будем разговаривать. Мы набираем на работу швей различных разрядов. То есть может даже, если человек самоучка, дома работает и у него получается, он может прийти, попробовать у нас. Мы научим, подскажем, как, что. Берем и после училищ на работу людей. Мы шьем в основном женский ассортимент одежды, шьем рабочую одежду тоже. Адны з наведвальнікаў стараліся выясніць усе нюансы наконт працаўладкавання па сваёй прафесіі. Іншыя бралі тэлефоны наймальнікаў з прапановай падумаць пра іншыя спецыяльнасці. У сярэбраным узросце, як выявілася, некаторыя жыхары імкнуцца ажыццявіць свае юнацкія мары. Я по образованию экономист, закончила нархоз и 10 лет уж как нахожусь на пенсии. Проработала перед пенсией 15 лет в отделе образования и сразу ушла на пенсию. Вот теперь решила опять свои силы возобновить и устроиться куда-то на работу. В молодости я очень мечтала работать на заводе. Вот сегодня мне такая шикарная возможность предоставилась. Я уже как бы записалась на очередь на должность работы на заводе. Там у них будет с января набор людей, потому что я училась в городе Молодечно в 6-й школе. И нашу школу шефами были завод «Спутник». И вот когда мы заканчивали 9 класс, нам летом разрешалось поработать на «Спутнике». Нам давали карточку трудовую, мы получали зарплату, и работала я на конвейере. И мне так это нравилось. А яшчэ для пажылых грамадзян пашыраюцца магчымасці для ўдзелу ў грамадскім жыцці, для заняткаў фізкультурай і спортам, турызмам і творчасцю. Так што варыянт дачы і ўнукі заўсёды можа быць дапоўнены іншымі пунктамі для людзей сярэбранага ўзросту і з адхіленнямі ў здароўі. Алла Маркелова, Алексей Андраевскі, МКТБ. Праверка ведаў. Для выпускнікоў 11 класаў ужо вызначана дата рэпетыцыйнага цэнтралізаванага экзамена. Пробнае выпрабаванне адбудзецца 8 лютага. Яго мэта – адпрацаваць механізм правядзення экзамена ад старту да фінішу. Гэта значыць ад рэгістрацыі да атрымання вынікаў. У Молодеченскім раёне на пробны экзамен зарэгістраваліся 672 выпускнікі. Кожны можа выбраць для здачы рускую ці беларускую мову ці профільны прадмет. Вызначыцца з прадметам школьнікі павінны да 13 снежня. Правяраць свае веды нашы выпускнікі будуць у аўдыторыях Молодеченскага дзяржаўнага політэхнічнага каледжа. Акрамя рэпетыцыйнага экзамену, вучні імкнуцца не прапускаць этапы пробнага тэсціравання. Адзін ужо завершаны, а другі і трэці традыцыйна пройдуць зімой і вясной. Маўчанне не выхад. Самы распаўсюджаны фактар для здзяйснення домашняга гвалту – алкаголь. Большасць сямейных канфліктаў заканчваюцца выклікам праваахоўных органаў. Па інфармацыі начальніка міліцыі грамадскай бяспекі Молодеченскага РАУС Тараса Чоўгуна, за 10 месяцаў бягучага года на лінію 102 ад жыхароў раёна паступіла 785 паведамленняў пра домашні гвалт з боку членаў сем'яў пацярпелых. 31 выпадак кваліфіцыруецца як крымінальна-каральны ўчынак. Атрымаць псіхалагічную, медыцынскую
медыцынскую і юрыдычную дапамогу ахвяры дамашняга гвалту могуць як на абласным, так і на раённых узроўнях. До Египта так и не доляцела. Жыхарка Маладзечанскага района натыкнулася ў сацыяльнай сетцы на прывабную рэкламу. Турыстычнае агентства прапаноўвала браніраванне тура ў Егіпет па нізкай цане. Агент прапанаваў жанчыне паездку на 10 дзён за 3000 беларускіх рублёў. Яна пералічыла адразу ўсю суму за будучы адпачынак. Аднак пасля гэтага турыстычны агент перастаў выходзіць на сувязь. Следчымі па факце махлярства узбуджана крымінальная справа. У міліцыі нагадалі, калі вам прапануюць тавар па падазрона нізкай цане, задумайцеся. У большасці выпадкаў такія прадаўцы з'яўляюцца махлярамі. Сцеражыцеся любых перадаплат у онлайн-крамах, не верце прыгожаму малюнку і станоўчым водгукам. Усё вышэйпералічанае не з'яўляецца гарантам сумленнасці прадаўца. Перамога ў сябе дома. У суботу хакеісты «Дынамо Маладзечна» сустракаліся з камандай Магілёва. Матч завяршыўся з футбольным лікам 1-0. Шайбу ў вароты сапернікаў закінуў Віктор Масілевіч. Галоўны трэнер беласініх зуброў Ігар Руф адзначыў, матч атрымаўся неадназначны. З аднаго боку было цікава, а з другога такое адчуванне, што мы былі крыху не гатовы да таго, як сапернік будзе гуляць. 2 снежня вечарам «Дынамо Маладзечна» ў лядовым палацы праводзіць паўторны матч з магіляўчанамі, а 5 снежня на выездзе згуляе з камандай «Славуціч» у Смаленску. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Вы можете сачыць за выпускамі навін на нашым сайце tvs.by, YouTube-канале, у сацыяльных сетках УКонтакце, Аднакласнікі, Інстаграм, у тэлеграм-канале МКТБ. А я з вамі развітваюся. Усяго добрага і да хуткай сустрэчы.